традыцыі, якія існуюць тут у нас, якія існуюць дзесьці ў Еўропе, што ўвогуле так думаем, што гэта было так ад пачатку. Насамрэч, свята Хрыстовага нараджэння, яно тварылася разам з гісторыяй чалавецтва, пачынаючы ад новай эры, ад нараджэння Хрыстовага, і таксама разам з хрысціянскай рэлігіяй, з касцёлам, які тады быў непадзельны. Простите, касцёл кажу, я тады усведомляю царква, можем его называть по-розному. Тут мы привыкли, что касцёл это католики, царква это тады. Это, скажем, одно целое, якое было до 1054 года. Менавіта тады быў гэты ракавы падзел на ўсходнюю царкву и на западную. Теперь мы ведаем касцёл и православную царкву. І вось, насамрэч, Раство Христовае на самом пачатку не было святам найважнейшым. Яно прыйшло пазней. Першым святам было багаяўленне. Мы, католікі, яго святкавалі ў гэту нядзелю. У нас у нашай традыцыі гэта называецца Тры каралі яшчэ. Менавіта як памятку тых трох мудрацоў, мы іх называем каралёў, кажучы, што гэта ўладары ўсходніх краінаў, Сірыі і іншых, якія дзесьці прыйшлі, каб пакланіцца Езусу. І шмат стагоддзяў лічылася гэта самае фундаментальнае і самае важнае свята. Таму што лічыцца, што гэта момант, калі нованароджаны Езус Христос быў аб'яўлены усім язычніцкім народам. Гэта значыць, што Христос не прыйшоў дзесьці толькі для выбранай групы людзей, але да ўсяго свету. І першы, каму ён паказаўся, адных з першых, каму ён паказаўся, былі прадстаўнікі язычніцкага, паганскага народу. І гэтыя прадстаўленні багаяўлення маленькага Хрыста, які сядзіць на каленях Марыі, якая сядзіць на троне, і прыходзяць гэтыя мудрацы, яны знаходзяцца у першых выявах. Менавіта гэта з'яўляецца аргументам і гістарычным пацвярджэннем гэтага свята, менавіта ў катакомбах. Чаму? Таму што хрысціянства ад моманту смерці Езуса Хрыста, яго заснавальніка, было пераследавана. Таму так шмат у нас у наших касцёлах, царкве ёсць так званых першамучанікаў. Гэта тыя, якія аддавалі сваё жыццё падчас першых 3 стагоддзяў існавання хрысціянства. Рымская імперія, у якой развівалася і пачало хрысціянства, не прынимала гэтай новай веры. Не прынялі яго таксама і прадстаўнікі габрэйскага, жыдоўскага народу. Прадстаўнікі хрысціянства жылі ў катакомбах. Катакомбы, што гэта такое? Гэта кладбішча тых часоў, рымскія кладбішчы. Паколькі іх не было традыцыі хаваць у зямлю так, як у нас, яны выкапывалі вялікія гроты, пячоры, дзе ў такіх спецыяльных, скажем, полачках таксама замуроўвалі сваіх памерлых. Хрысціяне баяліся паказваць, што яны хрысціяне, таму прыходзілі на магілы сваіх родных хрысціянаў і там маліліся, там былі святы. Там справавалася святая імша, богослужэнне, літургія. Там яны маліліся, таму што на кладбішча ніхто мала хто хадзіў. Там былі першыя супольнасці хрысціянаў. І там людзі хацелі прадставіць сваю веру, бо не маглі яе адкрыта дзесьці вызнаваць, за гэта маглі страціць сваё жыццё. Таму на магілах першых хрысціянаў ёсць доказы існавання першых святаў. І адно з першых выяўленняў на гэтых гробах у катакомбах менавіта з'яўляецца багаяўленне. Гэта першае прадстаўленне нованароджанага Хрыста і 3 мудрацоў, якія прыходзяць як бы аддаць яму паклон.